Вы неаднаразова бачылі такое ў кіно. Злыя ўлады кідаюць у турму мужа і жонку, вольных артыстаў. Умовы папросту нечалавечыя. Адлегласць паміж галоўнымі героямі каласальная, а адзіны спосаб сувязі паміж імі папяровыя лісты. Яны жывуць і працуюць у зняволенні, пішуць песні, распавядаюць пра іх адзін аднаму ў лістах і мараць пра свабоду. Яны баяцца, што пра іх забудуцца, але музыканты з іншых краін змагаюцца за сваіх паплечнікаў, спяваюць песню ў падтрымку і патрабуюць для іх свабоды. Сябар галоўнага героя ў зняволенні патаемна робіць для яго флейту з пластыкавых трубак, і музыкант па начах грае для іншых зняволеных знакамітую песню свабоды. І вось, нарэшце, ён і яна на волі. Ён сустракае яе з дудой у руках, і яны разам ідуць на возера і там спяваюць адзін аднаму свае песні. Прыгожы фінал фантастычнай гісторыі з адным толькі нюансам. Гэта не фінал і гэта не фантастыка. Усё, што я вам зараз распавёў, адбывалася на самой справе ў сучаснай Беларусі. Галоўныя героі рэальныя музыканты з гародні, якіх ведае ўся Еўропа. І сёння вас чакае неверагодная гісторыя пра сапраўднае каханне, чароўнае беларускае фэнтэзі, якое перамагае жорсткую рэчаіснасць, шматтысячныя культавыя фестывалі, магію, чарадзейства і міфічных істот, сапраўдных і несапраўдных. Гэта Міністэрства культуры і выпуск пра гурт «Ірдарат». Усё пачалося ў гародні шмат гадоў таму. Галоўны герой нашай гісторыі Владзімір удзельнічае ў вулічных перформансах і шукае сябе ў гэтым віруючым свеце. Яму нешта каля 17 гадоў. Ён вучыцца ў каледжы мастацтву і марыць толькі пра адно – займацца творчасцю. Вову цікавіць сярэднявечча і фэнтэзі. Ён грае на дудзе і сам шые сабе сцэнічныя касцюмы, у якіх пасля выступае наўпрост на гарадзенскіх вуліцах. Я хотел бы собрать площадной театр. Труппу комедиантов, которая будет включать в себя жонглирование и клоунаду в какой-то мере, и фаер-шоу, и пантомиму, естественно, музыку. Это может быть что угодно. Аднойчы ён прыходзіць да свайго брата, каб паказаць яму боты, якія пашыў сам. А яшчэ прыносіць валынку, якую спецыяльна мадыфікаваў для сваіх перформансаў. Брату ў гасцях у гэты час нейкая шалапутная дзяўчына. Яна жорстка крытыкуе Валодзевы боты, а пра валынку ўвогуле кажа, што гэта нейкая фігня. Ну вы разумееце, магчымая траўма на ўсё жыццё, але ўсё закруцілася па-іншаму. Вова спачатку моцна раззлаваўся, але і зацікавіўся. І так атрымалася, што пазней ён зноў сустрэў тую самую дзяўчыну на занятках па акцёрскім майстэрстве. Высветлілася, што дзяўчыну завуць Надзея. Яна вучыцца на юрфаку гарадзенскага універсітэта і сама піша песні. А яшчэ ў яе цудоўнае адчуванне рытму. Вова прапанаваў ёй выступаць разам у якасці бубначкі, але Надзея адмовілася, баялася, што яе ўбачыць знаёмыя з універсітэта. Очень часто ты видишь безразличие, злость, ненужность, но тем не менее ты продолжаешь работать, ты продолжаешь двигаться к тому, чтобы человек улыбнулся. Спрацавала прапанова, ад якой немагчыма было адмовіцца. Вова сказаў, што пашые дзяўчыне афігенны касцюм, а яшчэ сваю ролю адыграў вось гэты гурт. Гэта нямецкі гурт Corvus Corax, які пачаў сваю кар'еру аж ў 1989 годзе. Для людзей, якія цікавяцца сярэднявечнай музыкай, абсалютна культавая з'ява. Гэты гурт адыграе вельмі важную ролю ў біяграфіі Ірдарат. Але пра гэта крыху пазней. Спачатку пра сапраўды вызначальны момант. Аднойчы Владзімір паказаў Надзеі DVD з выступам Corvus Corax у нямецкай царкве. Гэта быў 100% матч і канчаткова прынятае рашэнне. Хер з імі, са студэнтамі юрфака. Я бяру ў рукі бубны. Дакладней, не бубны, а давул. Вось так выглядае. І ад гэтага часу гарадзенцы пачалі выступаць разам. Часам да іх далучаліся вулічныя танцоры ці артысты фаер-шоу і атрымліваліся магутныя шматгадзінныя канцэрты наўпрост у цэнтры горада, без гастролек і цётачак з начосамі з тэлефонамі. Можаце зацаніць іх перформанс на вулічным фестывалі ў гародні, каб зразумець, з чаго ўсё пачыналася.
Менавіта так нарадзіўся Ірдарат. Хаця не так. Нарадзіўся ён крыху па-іншаму. Гэта гісторыя пра драконаў, готыку, страшную залеву і бязмежную салідарнасць. Але пра гэта я вам распавяду крыху пазней. Спачатку будзе іншая гісторыя. І з Нямецчыны мы з вами перанясемся ў астрашыцкі гарадок, у сапраўдную рыцарскую рэзідэнцыю. Адзіную нармальную рэзідэнцыю, якая там калі-небудзь існавала. Усё пачалося з таго, што Вова і Надзя вырашылі ўсур'ёз заняцца сваім музычным праектам і пераехалі ў Мінск. Там яны пазнаёміліся з бубначом Антонам Шніпам і разам з ім пасяліліся на сапраўднай сярэднявечнай будоўлі. Як гэта? А вось так. Уся справа ў тым, што ў астрашыцкім гарадку ў 2011 годзе будаваўся Рытэнбург, ці рыцарскі замак. Адбывалася гэта на тэрыторыі закінутага пансіяната пад Мінскам. І ў перспектыве праект мусіў стаць цэнтрам для рэканструктараў, аматараў фэнтэзі і іншых прыхільнікаў гістарычных перформансаў. Музыканты папросту жылі на гэтай будоўлі, ладзілі там крутыя фестывалі, зрабілі цэлы музычны спектакль «Легенда пра Паладзіна», а яшчэ пабудавалі там сабе студыю і пачалі запісваць свой першы альбом «Ад Астра». Недасканалы, максімалісткі, але вельмі яскравы, бо музыканты кожны свой выступ пераўтваралі ў магутны перформанс. Мы пераехалі ў Менск без усялякіх сувязяў, матэрыяльнай падтрымкі і знаёмых людзей. Мы пачалі займацца музыкай, знайшлі для гэтага адпаведную пляцоўку, зрабілі сабе рэпетыцыйную базу, самі яе сабралі і самі разабралі, самі выдалі за свае ўласныя заробкі першы дыск. Год паядання макарон і кружэлка «Ад Астра» гатова. Акурат прэзентацыя «Ад Астра» ў Рэпабліку, хіба першы вялікі сольны канцэрт Ірдарат. Зацаніце, колькі шчаслівых людзей і якая атмасфера. А цяпер у мяне ёсць для вас прапанова. Каб зразумець, які складаны, пакручасты і цікавы шлях прайшоў гурт Ірдарат ад 2012 году, далучайцеся да вось гэтай онлайн-трансляцыі. Гэта не проста канцэрт. Гэта эксклюзіўнае шоу гурта для беларусаў па ўсім свеце. Музыканты пакажуць зусім новую праграму са свайго новага альбома «Бестіяріум», які вось толькі-толькі выйшаў. А яшчэ Ірдарат сыходзіць у дэкрэт ажно да 2027 году. Таму сёлета будзе толькі 7 жывых выступаў. І вось гэтае шоу на Сепультуры Live. Абавязкова далучайцеся да нашай трансляцыі, размаўляйце з музыкантамі праз чат, танчыце і спявайце, бо Беларусь там, дзе мы, і ніхто не зможа забраць у нас магчымасць хадзіць на канцэрты любімых артыстаў. Спасылку на трансляцыю шукайце ў апісанні да гэтага відэа. А цяпер давайте вернемся ў 2013 год. Канцэртнае жыццё Мінска ў тыя часы віруе, а новыя гурты з'яўляюцца і знікаюць там імкліва, што часам за гэтым працэсам папросту немагчыма паспець. Але Ірдарат якасна вылучаецца на агульным фоне. Чым? Ну хаця б падыходам да справы. Кожны выступ гурта паўнавартаснае шоу, фантастычныя касцюмы, фаер-перформансы, магутны саунд. Напэўна, вось так і гучаў бы сярэднявечны метал. Ну і, канешне ж, цалкам лагічна, што Ірдарат заўважылі ў Еўропе і пачаліся вандроўкі па бясконцых фестывалях. Беларусь, Украіна, Расія, Польшча, Літва, Нямецчына, Францыя, Чэхія, Італія, Славенія, Нідерланды. Вандроўкі маладога але амбітнага гурта папросту няспынныя. І на кожным фестывале публіка сапраўды кайфуе ад музыкантаў з Беларусі. А самае галоўнае, што музыканты таксама кайфуюць на сцэне. Настолькі, што Вова і Надзя жэняцца проста на сцэне Рэпабліку ў 2014 годзе падчас свайго сольніка. Выглядае настолькі кранальна, што ажно да слёз. Вось што робіць сіла мастацтва. Навсегда! Никогда не разучатся не говорить языком драконов. Языком музыки! Натуральна, Ірдарат разумее, што трэба рабіць новы матэрыял, больш аўтэнтычны і аўтарскі. Тое, што будзе вылучаць іх на фоне шматлікіх калектываў прыкладна ў такой жа стылістыцы. Так, у 2015 годзе з'яўляецца песня «Азбас», дзіцячая лічылачка, якую пераўтварылі ў сапраўдны хорар. Паколькі песня зробленая на аснове дзіцячай лічылкі, то нам якраз і хацелася перадаць усю нястрымнасць і весялосць дзіцячых гульняў. І яшчэ адвечны страх перад і такой істотай, як чорт, якім дзеткі любяць папужаць адзін аднаго.
Зараз у гэтага відэа 340 тысяч праглядаў на Ютубе. І гэта адзін з самых атмасферных беларускіх кліпаў, якія мне даводзілася бачыць. Упэўнены, вы таксама бачылі гэты топ і засталіся пад уражаннем. Музыка Ільдарат мянялася разам з візуалам. Яна станадзілася больш складанай і шматслойнай. З'яўляліся новыя інструменты. Колавая ліра хурдзі-гурдзі, акустычная гітара бузукі, нават аўстралійскі дыджырыду, які музыканты самі зрабілі з каналізацыйнай трубы. Атрымаўся сярэднявечны аркестр, яскравы і аўтэнтычны адначасова. Але самае галоўнае, Ільдарат рабілі песні па-беларуску. Вось вам прыгажосць. Песня «Быў, ёсць, буду» на верш Владзіміра Караткевіча. Прыгожа, праўда? Не дзіва, што ўжо праз год Ільдарат выступалі вось тут, Wave Gothic Treffen у Лейпцигу, найбуйнейшым гадычным фестывалі Еўропы, які праводзіцца ажно з 1992 году. І калі вы думаеце, што фестывальная траса гурта абмяжоўвалася толькі тэматычнымі фестывалямі, то я вас расчарую. Ці наадварот. Але спачатку раскажу гісторыю, якую даўно абяцаў. Калі вы аматар камп'ютарных гульняў у адрозненне ад мяне, то, напэўна ж, ведаеце пра Готыку 2. А калі ведаеце, то чулі пра Ільдарат, востраў драконаў з гэтай гульні. Уся справа ў тым, што Вова і Надзя сапраўды вырашылі назваць свой праект па гульні, бо нават не ўяўлялі, насколькі далёка ўсё гэта зойдзе. А зайшло ўсё вельмі далёка. Аднойчы рабяты выступалі ў Кёльне на Play Roll Convention, здаравеннай і вельмі дарагой гульнявой выставе. Каб вы разумелі маштабы, там было арыгінальнае аўто з Back to the Future, а сярод гасцей акцёры гульні Тронаў. Ну і вось. Канцэрт Ільдарат адбываецца на даху будынку, дзе праходзіла канвенцыя. Пачынаецца страшны дождж, літаральна залева, і ўсе гледачы сыходзяць з пляцоўкі. Ільдарат граюць у самоце пад неверагоднай залевай, ажно пакуль перад сцэнай не з'яўляецца адзін са стваральнікаў готыкі Бьёрн Панкрац разам са сваёй камандай са стэнда і натоўпам фанатаў. Яны танчаць пад дажджом, кайфуюць ад музыкі беларусаў. А пасля Панкрац, які прыдумаў слова Ільдарат, бласлаўляе гурт. Хіба гэта не цуд? Але сапраўдны цуд здарыўся ў 2017 годзе. Ільдарат атрымалі настолькі магутнае запрашэнне, што заўсёды ўвайшлі ў гісторыю сучаснай беларускай музыкі. Упершыню ў гісторыі гурт з Беларусі выступіў на Вакене, прычым з аніводнай электрагітары. Але абставіны былі настолькі спартанскімі, што ўсё пераўтварылася ў нейкую псіхадрычную мрою. Справа вось у чым. Перад самым Вакенам гурт мусіў ехаць на аўстрыйскі сярэднявечны фестываль. Вось тут. Ну вось уявіце сабе. Даліна ў Альпах, музыка, публіка з усёй Еўропы. Гучыць як нешта фантастычнае. І яно б так сапраўды было, калі б не адзін нюанс. Па ўмовах гурт мусіць граць па 5 канцэртаў на дзень, 4 па 45 хвілін і 1 на 1,5 гадзіны. І так 3 дні запар. У выніку не адбыўся толькі 1 з 15 канцэртаў, але праз моцны шторм, які абрубіў электрычнасць на ўсім фестывале. Досвед быў настолькі унікальным, што музыканты па чарзе засыналі на сцэне, вось проста падчас выступу ў паўзах паміж партыямі. А адразу пасля гэтага марафону яны селі ў бус і паехалі на паўночнае мора, у знакаміты Вакен. 10 000 чалавек пад сцэнай, магутная энергетыка. Уся стома некуды адразу знікла, і музыканты раскачалі публіку без аніводнай электрагітары на метал-фестывале. Затрымацца на Вакене, на жаль, не атрымалася. Бо адразу пасля гэтага трэба было ехаць у Мсціслаў на гарадскі фестываль. Калі вы нешта хацелі даведацца пра кантрасты, то вось вам ідэальная для гэтага гісторыя. Новы альбом Ільдарат пад назвай «Wild» выйшаў акурат у тым жа 2017 годзе. На ім шмат класных песень, а кожны кліп сапраўдны візуальны кайф. Вось вам урывачак з містычнага відэа на песню «Варажэя».
А гэта кліп на кампазіцыю «Сэрца расколата», сапраўдная беларуская фэнтэзі. Прэч ад маіх вачэй шчастка, другой лягчэй глыбокае возера кінута. Прэч ад маіх вачэй шчастка, другой лягчэй глыбокае возера кінута. Жывыя выступы Ірдарат станавіліся ўсё больш дасканалымі. І аднойчы адбыўся яшчэ адзін сапраўдны цуд. Это урывачак з канцэрту ў нямецкай царкве Пасіянкірхе на сцэне Ірдарат і іх куміры. Той самы гурт Корвус Коракс. Менавіта ў гэтай царкве яны запісвалі DVD, які Вова з Надзяй глядзелі ў гародні і вырашылі стварыць свой гурт. Але самы атмасферны, містычны і незвычайны канцэрт беларускага гурта адбыўся наўпрост у лесе. Гэта вам не дурнаваты рэйф у Белавежскай пушчы, а сапраўдны сеанс магіі. Усё здарылася ў 2020 годзе, калі на нас абрынуўся ковід і ўвесь цывілізаваны свет спыніў канцэртную дзейнасць, а нашае жыццё перайшло ў онлайн. Ірдарат вырашылі зрабіць падарунак фанатам і арганізавалі для іх онлайн-канцэрт, але незвычайны, у лесе. Першая частка была сэрцам вымута, першая частка была сэрцам вымута. Ты ваўкам у цёмным лесе пакінута. Вынік атрымаўся настолькі круты, што музыканты нават выдалі канцэртны альбом з гэтым выступам. Абавязкова зацаніце яго, каб падрыхтавацца як след да трансляцыі на Сепультуры Элайв. Там таксама будзе атмасферна і крута. Паўтараю, 23 красавіка на канале Сепультура Элайв адбудзецца онлайн-шоу гурта Ірдарат «Бестіярыум». І мы з музыкантамі вас там дужа чакаем. Шукайце спасылку ў апісанні да гэтага відэа і далучайцеся. Тое, што адбывалася з музыкантамі пасля, палохае і натхняе адначасова. Вы, напэўна ж, памятаеце гэтае відэа і гэтых людзей. Ірдарат выйшлі на вуліцы з інструментамі ў руках, каб зайграць песні свабоды і адкрыта выказаць сваё меркаванне. Тое, што адбылося пасля, сведчанне эпохі, у якой нам з вамі выпала жыць. Спачатку Уладзіміра і Надзею звольнілі з мінскага цэнтра для дзяцей і моладзі Вікторыя, дзе яны выкладалі традыцыйную сярэднявечную музыку, а таксама абсталявалі рэпетыцыйную пляцоўку для гурта. А пасля, на лецішча, дзе кампанія музыкантаў і іх сяброў святкавала народзіны Надзеі, уварваўся АМАП. Затрыманне было брутальнае. Музыканты гурта Ірдарат атрымалі рэальныя тэрміны, а іх інструменты суд разглядаў амаль як зброю. Далей пачынаецца той самы фільм, які на самой справе рэчаіснасць. Удзельнікі Ірдарат, Уладзімір і Надзея Калач, Антон Шніп, Пятро і Юлія Марченко, Дмітр Шыманскі атрымалі рэальныя тэрміны. Вы, напэўна ж, шмат ведаеце пра ўсе жахі Акрэсціна ці Валадаркі. А калі не ведаеце, то вось вам расповед пра сапраўднае сярэднявечча ад першай асобы. Это нечеловеческие. Это нечеловеческие условия, нечеловеческая мука. Людей выдергивают из собственной жизни. Окрестина — это ад на земле. Володарка, ты у тебя нет воздуха, нету солнца больше, чем полгода там. Ты просто дитя подземелья после этого. Уладзімір адбываў пакаранне ў ПК-3 «Відзьба» у Віцебскай вобласці, а Надзея ў жаночай папраўчай калоніі ў Гомелі. Адзіная сувязь – папяровыя лісты, у якіх забаранялі пісаць нават ноты. Боўдзілы баяліся, што гэта нейкі шыфр. Цяжкая праца, адсутнасць надзеі і страх. Але нават у такіх абставінах музыканты працягвалі пісаць песні. А сябар Вовы ў зняволенні знайшоў рэшткі пластыкавых трубак у калоніі і зрабіў з іх для музыканта флейту. І той па начах граў для сукамернікаў Бэла Чао. На волі за Ірдарат гарой усталі калегі, нават тыя, пра каго Вова і Надзя ніколі б не падумалі. Корвус Коракс гралі на валынках перамен перад беларускай амбасадай ў Нямецчыне. Барыс Грабеншчыкоў прадаваў сваю канцэртную камізэльку на аўкцыёне, каб падтрымаць сем'і Ірдарат. Нямецкія дэпутаты публічна заклікалі вызваліць артыстаў. На жаль, не спрацавала. Музыканты цалкам адседзелі свае тэрміны і выйшлі на волю праз 2 гады нечалавечых умоваў. Проста паглядзіце на вольных артыстаў у турэмнай робе, якую яны вынеслі з сабой са зняволення.
знямоглыя, стомленыя, разбітыя, але першай справай яны паехалі на возера і там спявалі адзін аднаму новыя песні. Сярод іх была тая самая «Зорамі». Песня, якую Надзя напісала ў калоніі. Праз некаторы час музыканты Ірыдарат выехалі з Беларусі. Ужо ў Польшчы яны скончылі працу над самай эпічнай і самай рэалістычнай сваёй песняй, якую спяваюць ад імя шматлікіх палітвязняў. Песня, ад якой сапраўды ідуць дрыжыкі па скуры, з-за якой стаіць вельмі складаная гісторыя. Каму стралой лететь, каму хавацца норамі, а мы станем зорамі, мы станем зорамі, і над чужымі, і над роднымі прасторамі, мы станем зорамі. Але яшчэ я вельмі хачу вам паказаць кліп на песню «Вулкалак», які музыканты здымалі ўжо ў Польшчы. У гэтага відэа вельмі цікавая гісторыя. Працавалі над ім Ірыдарат у заходняй Польшчы, але ў кадры мясцовая бабуля Паляшушка, якая нарадзілася яшчэ ў Беларусі. Адкуль яна там? Вось у чым справа. Па вайне саветы заняліся перасяленнем палескіх вёсак у Нямецчыну. Вывозілі іх цалкам, з усім скарбам і нават хатнімі жывёламі. Ну і вось, жыхароў палескіх вёсак Рагачы, Пятэлева і Сехнавічы, што каля Бярозы, пасадзілі ў цягнік і павезлі ў іншую краіну. Па дарозе яны падкупілі сваіх канваіраў, каб цягнік спынілі яшчэ да нямецкай мяжы і пасяліліся разам. Вось, калі ласка, вёска Бялков у Любушскім ваяводстве. Баба Стася – адзіная з жыхарак Бялкова, якая нарадзілася яшчэ ў Беларусі. На ёй аўтэнтычная вопратка яе продкаў. У кліпе яна чытае сапраўдныя палескія замовы. Цяпер будзеце глядзець кліп на песню «Вулкалак» зусім іншымі эмоцыямі, праўда? У выніку Вова і Надзя самі пераехалі з Польшы ў Берлін. Трэба было нанова пачынаць жыццё, шукаць кватэру і студыю, вучыцца граць на інструментах пасля вымушанага 2гадовага перапынку і збіраць гурт па скепках. Адразу і кватэру і студыю музыканты дазволіць сабе не змаглі, таму 1,5 гады жылі на канапе ў свайго сябра, каб мець магчымасць рэпетаваць новым складам. Дарэчы, пра яго. Цяпер Ірыдарат інтэрнацыянальны гурт. Разам з беларусамі тут грае бубнач Алекс з Канады. Ён 14 гадоў таму прыехаў у Берлін са сваім гуртом і так і вырашыў тут застацца. Цяпер жартуе, што хлопцы забыліся на яго ў аэрапорце. А гэта Кевін, ён з Нямецчыны, што праўда жыве ў 5 гадзінах ад Берліна. Таленавіты гітарыст з цудоўным вакалам. Ну і Александра Грахоўская, колішняя ўдзельніца гурта «Байкрай». Ці памятаеце вы такі? Вось такім складам Ірыдарат гатовая паказаць вам свой новы альбом «Бестіярыум», амаль цалкам беларускамоўны і прысвечаны ён міфічным істотам. Тут можна сустрэць вадзяніка. Закахаўся вадзянік у дзяўчыну маладу. Ці лойму. Ой, якія рукі ды плечы, прыгожы сын чалавечы, я бы цябе полюбіла, абняла, не адпусціла. Зладзіць сапраўдны сярэднявечны рэйф разам з балотнікам. Мы на балота, багун з балота, мы на балота, багун з балота, мы на балота, багун з балота, багун, багун, багун. Ці прайсціся па беларускім лесе разам з лесавіком. Добры вечар таму, хто гэтым таму. Гэты альбом быў часткова напісаны яшчэ ў няволі, а ў песнях шматслойныя сэнсы і вобразы. Музыканты спрабуюць адшукаць чалавечнасць у істотах, якія традыцыйна лічацца бесчалавечнымі монстрамі. Міфічныя стварэнні паўстаюць не злыднямі нейкімі, а складанымі героямі цёмных, трагічных, а часам іранічных гісторый. Усе гэтыя песні Ірыдарат заіграюць на онлайн-канцэрце на Сепультуры Alive. Абавязкова далучайцеся да трансляцыі, бо гэта будзе вельмі важны тур для музыкантаў. Яны сёлета адыграюць усяго толькі 8 канцэртаў, прычым Надзя будзе выступаць на 8-м месяцы цяжарнасці. Цяпер вы ведаеце гэтую гісторыю, легенду пра тое, як нават у самых змрочных месцах прарастаюць кветкі, як творцы, нягледзячы на абставіны, робяць сваю справу і нясуць у гэты свет чароўную музыку. Як выжывае за каменнымі мурамі сапраўднае каханне і як у гэты свет прыходзіць новае жыццё. Гэта гісторыя пра чароўнае беларускае фэнтэзі, часам змрочнае, жорсткае і сапраўды сярэднявечнае, але яшчэ і неверагодна прыгожае. І мы ўсе з вамі з'яўляемся яго часткай. Гэта канал Міністэрства Сепультуры і я, Саша Чарнуха.
Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee, а я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!